Спачатку афіцыйны Менск узброіў Азербайджан паланэзамі, з іх ляцелі ракеты ў Нагорны Карабах летась, а сёння Александр Лукашенко заявіў прэзідэнту Азербайджану Ільхаму Аліеву пра, цытата, «вернутыя тэрыторыі». Цікава, што пра такое вяртанне думаюць у Ереване, і што ж з палітыкай сяброўства і саюзнасці. Добрый вечар, студыя Белсат, Сергей Падсасонны, ваяж узурпатара. У нас яшчэ з'явіцца, а будуць і іншыя тэмы. Вырак берасцейскім блогерам, знішчэння IT-сектара і як спецслужбы выкрадаюць закладнікаў для Лукашэнкі. Пра ўсё гэта і не толькі сёння ў праграме. Суд приговорил Петрухина Сергея Сергеевича и Кабанова Александра Александровича признать виновным и назначить наказание по статье 391 УК в виде ограничения свободы сроком на 2 года с направлением в исправительное учреждение открытого типа. Белорусские спецслужбы приезжают на территорию России, забирают человека и вывозят его на свою территорию, и дальше документы оформляются уже на белорусских территориях. Все, кто имеет активную гражданскую позицию, кто против нелегитимного президента Лукашенко, все. Калі ўрад не абмежаваны чацвёртай уладаю, прэсаю, то ён папросту можа павярнуцца да тыраніі. Нам, может быть, следует где-то рассмотреть вопрос углубления наших отношений именно в этой сфере. А ўжо цяпер, спадарства, перанясемся на момант у Магілёў. Драматычныя навіны адтуль. Суд над берасцейскімі блогерамі Сергеем Пятрухіным і Александрам Кабанавым завершаны. Па 3 гады калоніі агульнага рэжыму, а таксама па 750 рублёў штрафу. Такі вырак суддзі Вольгі Краўчанкі, а ўжо цяпер на сувязі з Магілёва Уладзімір Шансаў, праваабаронца. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Уладзімір, вось сёння на відэо таксама, якое з'явілася з суда, можна было пачуць, што суддзя сказала па 2 гады калоніі, а потым з'яўляецца інфармацыя пра 3. Ці нешта мы не дачулі, ці суддзя памылілася спачатку? Адкуль узялася гэтая розніца 2-3 гады? Ну, она просто перечитывала статьи, по которым столько-то лет, а потом все это суммировала, и получилось путем сложения там, и так далее 3 года. То бок такая кароткая надзея была у нас. Суд над берасцейскімі блогерамі адбыўся ў кастрычніцкім судзе Магілёва. Чаму менавіта гэты горад абралі? Выпадкова дзеля таго, каб берасцейцам было далёка даехаць, падтрымаць сваіх, ці яшчэ штосьці? Да, конечно. Этот город выбрали для того, чтобы он был подальше от Бреста, за 600 километров, чтобы тяжелее было ездить родственникам. И поскольку эти люди очень популярны в Бресте, чтобы оградить общественность Бреста от такого суда открытого. Все, конечно, это все делано было преднамеренно. Таксама былі абмежаванні ў гэтым судзе і для прысутных, і, уласна, для самых падсудных, бо яны не змаглі сказаць свайго апошняга слова. Па сутнасці, іх выдалілі яшчэ у лютым з залы суда. Суд палічыў гэта тады абразай суда, і ў выніку мы іх не бачылі на паседжаннях. Як увогуле людзі, якія сёння сабраліся, выказваліся і пра гэта, і пра усю ситуацию? Ну, как бы, что называется, один к одному. Людей на первом заседании общественность не допустили
на заседание открытого суда зал заполнили посторонние люди. Причем этих людей привозили из выхода, запускали в зал, по которому возят людей из ИВС на суд, из тюрьмы на суд, и увозят. То есть у нас есть предположение, что зал был заполнен сотрудниками милиции. Для того, чтобы каким-то образом повоздействовать на суд, Петрухин с Кабановым стали протестовать. Ну, кончилось это тем, они ведь протестовали против того, что в зал не допускают ни родственников, ни знакомых, ни близких, а зал заполнен посторонними людьми. Ничего не придумать не получилось, кроме как их удалить до конца судебного процесса. Пры гэтым сёння, калі я не памыляюся, то былі прапагандысты СТВ у зале суда, бо можна было на відэо пабачыць мікрафон гэтай кампаніі тэлевізійнай. Так? Рыхтуецца, напэўна, нейкі сюжэт у дзяржаўнай прапагандзе. Ну да, мне как-то удалось поговорить, я попытался напроситься на интервью. Они сказали, что мы только снимем сюжет, передадим его куда следует, и у нас остального ничего никто даже спрашивать не будет. Чым, на вашу думку, так небяспечныя блогеры Петрухин и Кабанов? Ну, конечно, власть боится правды. Петрухин ведь отказался давать показания на предварительном следствии и заявил, что он будет давать показания только на суде. Но его этой возможности Выніку лишили. пазбавілі магчымасці выказвацца на гэтым суде. Да, его этой возможности лишили. Вот таким образом. Ну вот посмотрите, все, ведь мне трудно пересказывать, допустим, доводы обвинения, доводы следствия, потому что это долго, как бы и не очень будет понятно. А ведь внешняя оболочка того, что происходило, она же ведь очевидна совершенно. Людей увезли, обвиняемых лишили, ограничили, ну и так далее и тому подобное. То есть какие слова можно подобрать к этому? Атрымліваецца, што чарговыя асобы, якія сказалі праўду, намагаліся таксама людзям данесці гэтую праўду і ў якасці блогераў апынуліся за кратамі па 3 гады калоніі для Сергея Петрухина и Александра Кабанова. Дзякую вам за гэты каментар. Праваабаронца з Магілёва Владзімір Шанцаў быў спадарства з намі на сувязі. А таксама варта памятаць пра тое, што з 15 лістапада застаюцца за кратамі і наши журналісткі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова. Таксама, прынамсі, да сённяшняга дня былі 12 журналістаў незалежных у зняволенні. Памятайце пра іх і не забывайце пісаць лісты. Дар'я Чульцова.
На інтэрнэт-старонцы беларускай асацыяцыі журналістаў можна пабачыць 12 прозвішчаў звольненых незалежных журналістаў. Яны застаюцца за кратамі, але хіба ужо сёння гэтая лічба змянілася, бо таксама за кратамі муж і жонка з горадні, Інеса Тодрык пісальнік і Анджэй пісальнік, таксама журналісты, а ўжо цяпер з намі на сувязі намеснік старшыні беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеяў. Добрый вечар. Спадару Олег, я бачу, што вы мяне чуеце, але ад вас не маю гуку. Так, я вас вельмі добра чую. Цяпер цудоўна. Цяпер гук з'явіўся, чую вельмі добра. 12 журналістаў у зняволенні на інтэрнэт-старонцы Бажу можна пабачыць, але хіба гэтая лічба ўжо не актуальная? Так, хутчэй за ўсё, што гэта лічба, на жаль, будзе большай. Нам вядома, што сёння сапраўды было затрыманне 2 журналістаў гародні. І таксама вядома, што быў затрыманы ў Маскве, хутчэй за ўсё, Александр Федута. Ён таксама публіцыст, ён сябра беларускай асацыяцыі журналістаў. І, магчыма, мы высвятляем зараз абставіны гэтых усіх затрыманняў. І, на жаль, ёсць шанс, што колькасць наших калегаў, якія зараз знаходзяцца ў месцах зняволення, што гэта колькасць можа быць большай ўжо зараз. Вось калі ўзяць журналістаў, пісальнікаў, муж і жонка, гэта таксама і сябры Саюзу палякаў. Александр Фядута таксама вядомая персона. Ёсць і іншыя затрыманні ў гэтыя дні. Што гэта азначае? Зачыстка інфармацыйнага поля ці нейкая, на вашу думку, большая справа, калі дзяржава бярэ новых і новых закладнікаў? Ну, па-першае, беларуская ўлада заўсёды стварала у гледачоў, у чытачоў медыарэсурсаў, у слухачоў радыё нейкі малюнак, які яна лічыла праўдзівым. Усе альтэрнатыўныя погляды на тое, што адбываецца ў Беларусі, беларускай уладай успрымаюцца як пагроза. І ўсе гады дзейнасці нашай арганізацыі беларускай асацыяцыі журналістаў мы адзначалі, што адбываецца ціск. Прычым ціск як на канкрэтныя персоны, на рэдакцыі, што ствараецца правовое рэгуляванне для медыасектара, якое не адпавядае міжнародным абавязальствам нашай краіны ў галіне свабоды слова. І ўсё гэта як снежны ком накаплівалася. Безумоўна, тое, што адбываецца з другой паловы мінулага года, гэта хваля рэпрэсій у дачыненні журналістаў недзяржаўных медыа сведчыць аб тым, што зараз у краты ў некалькі разоў узмацніўся ціск на незалежныя медыа, на асобных журналістаў. І гэта, безумоўна, чарговая хваля, яна адлюстроўвае ўсю палітыку да недзяржаўных медыа, якую беларускія ўлады ўвесь гэты час ладзяць. Я вас добра бачу і чую, але хутчэй за ўсё вы мяне не чуеце. Чую вас таксама цудоўна, нашы гледачы таксама вас чуюць, але карцінка крышку падвісла, але гук ёсць. Можам размаўляць далей. У мяне яшчэ адно пытанне. Вось новы міністр, новы закон таксама з'явіўся у Беларусі, які будзе зноў прэсаваць і ціснуць СМІ, але ўсе гэтыя новаўвядзенні, новыя асобы, яны па сутнасці хіба нічога не змяняюць у нашай працы, у працы незалежных журналістаў, бо яна заўсёды была небяспечнай. Так, цалкам пагаджуся, асобы прыходзяць і ўходзяць, але ж некая адліга, калі і надыходзіць, то на вельмі недоўгі час, і яна часцей залежыць ад нейкай палітычнай матываванасці беларускіх уладаў. Калі паглядзець нават на тое, што адбываецца зараз, на змены нават у заканадаўстве, то мы бачым, што яшчэ большая колькасць абмежаванняў уводзіцца, у тым ліку у закон аб сродках масавай інфармацыі, у закон аб масавых мерапрыемстваў,
Все гэта яшчэ больш ускладніць працу журналістаў, яшчэ больш будзе даваць магчымасцяў для такога ціску на весь медыасектар і на асобных журналістаў. Калі узгадваць змену заканадаўства, то бачым, што зараз таксама падрыхтаваны і ўжо прымаюцца змены ў заканадаўства по экстрэмізме, што яшчэ больш звузіць прастору свабоды слова ў нашай краіне. І вось і заканадаўства, і практыка яго ўжывання, і тыя змены, якія ў адміністрацыйны кодекс былі ўнесены. Гэта ўсё сведчыць аб наўпроставым ціску на свабоду слова ў Беларусі. Хаця падавалася б, куды ўжо ціснуць на гэтае слова і на гэтых незалежных журналістаў, але нягледзячы ні на што, і гэта самае галоўнае гаспадарства, мы працягваем працаваць. Олег Агеяў, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, быў з намі на сувязі. Нішто не можа перашкодзіць распаўсюду свабоднай інфармацыі. Беларуская мірная рэвалюцыя набірае абароты не толькі таму, што Лукашенко скіраваў супраць людзей усе сілавыя структуры, але і праз паступовае раз'яднанне апазіцыі, сплочанай раней вакол Святланы Ціхановскай. Такую думку выказаў у эксклюзіўным інтэрв'ю Белсату вядучы еўрапейскі дыпламатычны карэспандэнт амерыканскай газеты «Нью-Йорк Таймс» Стывен Эрлангер. Размаўляў Алесь Сілеч. Стывен, наколькі я ведаю, вы сочыце за падзеямі ў Беларусі. Чаму, на ваш погляд, беларуская мірная рэвалюцыя прабуксоўвае з-за рэпрэсіяў? Well, it's stalling because of oppression, because of the Russification. Так, яна прабуксоўвае праз рэпрэсіі, а таксама праз русіфікацыю беларускага ўраду, альбо лепш сказаць рэжыму, і праз тое, што Лукашенко працягвае захоўваць кантроль над КДБ і сілавымі структурамі, якія трымаюць у цуглях буйныя прадпрыемствы. Таксама і таму, што апазіцыя ўсё яшчэ вучыцца быць апазіцыяй. Але вучыцца, відаць, не вельмі добра, бо пачынаецца яе раскол. Зіма не дапамагла, было вельмі халодна. Я ведаю, што апазіцыя спадзяецца правесці буйную акцыю пратэсту 9 траўня, калі будзе значна цяплей. Пабачым, што адбудзецца. Але паўтаруся, мяне найбольш непакоіць, што кантроль Ціхановскай над апазіцыяй пачынае паціху расколвацца. Былы прэзідэнт США Джон Кеннеді сказаў неяк: тыя, хто робяць мірную рэвалюцыю немагчымай, яны робяць гвалтоўную рэвалюцыю непазбежнай. Ці згодныя вы з гэтым? Ці чакае Беларусь гвалтоўная рэвалюцыя, калі мірная, відаць, не працуе? Well, I hope not. Not everything John F. Kennedy said was true. Спадзяюся, што не. Не ўсё, што сказаў Джон Фіцджеральд Кеннеді, было ці будзе праўдаю ў апошняй інстанцыі. Так, гэта добрая мадэль, але ў адных краінах яна працуе, а ў іншых не. Возьмем, напрыклад, М'янму, былую Бірму. Мы назіраем цяпер там мірную рэвалюцыю, але на яе абрынуўся літаральна ўраган гвалту з боку ўладаў. Пабачым, ці тыя рэпрэсіі будуць мець эфект. Але часта за такім гвалтам стаіць так званы вялікі брат. Для кіраўніцтва М'янмы гэта Кітай, які дапамагае ў тым ліку войскам. Для кіраўніцтва Беларусі гэта відавочна Расія. У СМІ, на фабрыках і заводах, у сакрэтных службах паўсюль давядзецца плаціць пэўную цану за ўсё. Але часам, на жаль, толькі запалу і велічэзнай прагі людзей да пераменаў недастаткова для перамогі. Колькі б пакутаў не было пакладзена на яе алтар. Гаворачы пра рэпрэсіі, на сённяшні дзень 337 чалавек прызнаны ў Беларусі палітычнымі зняволенымі. Сярод іх 11 журналісты. І сярод гэтых 11 Андрэю Пачобуту, напрыклад, пагражае да 12 гадоў турмы. Чаму так адбываецца? Улада баіцца прэсы? Well, I think the free media is frightening to many governments. Я мяркую, свабодная прэса пагроза для шмат якіх урадаў у свеце, не толькі ў Беларусі, і гэта нармальна. Медыі, калі яны сапраўды вольныя, трымаюць урад у тонусе.
Ён ведае, што яго пахваляць, калі ён зробіць нешта добрае, і пакрытыкуюць, калі ён з залежных і апазіцыйных СМІ, кантраляваць любую інфармацыю, а таксама закрыць раты апазіцыйным палітыкам. Што мусіць рабіць астатні свет? Гэта вельмі добрае пытанне. Безумоўна, выкарыстоўваць механізмы санкцыяў, каб паспрабаваць спыніць гэты ціск уладаў. Але, вядома, ніхто не збіраецца ўмешвацца ў беларускія справы вайсковымі метадамі. Пратэсты назіраліся і ва ўкраіне, і ў Расіі, асабліва калі Пуцін спрабуе чарговы раз працягнуць свае прэзідэнцкія паўнамоцтвы. Пратэсты могуць быць паспяховымі, а могуць і не быць. Але ў любым выпадку яны пракладваюць шлях да свабоды ў будучыні. Тое, што ўрэшце здарылася ў Ўкраіне. А ці ў ЗША ўлады баяцца прэсу? Якія рычагі ўздзеяння ёсць на прэсу ў ўладаў? І ці могуць у ЗША пасадзіць журналіста за краты? І калі так, то за што? Гэта няпростае пытанне. Любы ўрад у Амерыцы, мы цяпер гаворым выключна пра Амерыку, не пра Еўропу. А мы маем свабоду прэсы, яна абароненая ў нас законамі і судамі, часам прыкладае намаганні ціснуць нейкім чынам на СМІ ці спрабаваць круціць прэсаю, выкарыстоўваць яе ў сваіх інтарэсах. Але калі гаварыць пра колькасць журналістаў за кратамі ў ЗША, на гэты момант іх, можа, 1 ці 2 чалавекі, але яны сядзяць відавочна не за сваю журналісцкую працу. Такое ў Амерыцы немагчыма. Людзі, якія пісалі нашу канстытуцыю, заклалі туды прынцыпы свабоды прэсы, заклалі іх жа ў біль аб правах, заклалі з аднае простай прычыны. Баяліся, што калі ўрад не абмежаваны чацвёртай уладаю, прэсаю, то ён папросту можа павярнуцца да тыраніі. А якая наогул роля прэсы ва ўмовах палітычнай турбулентнасці? Я думаю, прэса, журналісты маюць вельмі цяжкую працу. І вось чаму так шмат журналістаў па ўсім свеце трапляюць у праблемныя сітуацыі. Іх б'юць, іх раняць, іх кідаюць за краты. Але мы бяром на сябе гэтую рызыку не толькі дзеля сваіх заробкаў, а каб несці праўду, як мы разумеем яе, людзям, шырокай публіцы. І я моцна захапляюся сваімі калегамі, якія ў цяперашніх беларускіх умовах намагаюцца заставацца шчырымі ў прафесіі. Дзякую за ваши адказы. Сёння з намі быў корэспандэнт New York Times Стівен Эрладжан. Алексеевич Белсат, Брюссель. Мы, спадарства, прыцягваем сачыць таксама за дасягненнямі і тым, чым хваліцца Александр Лукашенко. Меўся ствараць IT-краіну, таксама хоча рабіць прышчэпкі ад каронавіруса ўнутры Беларусі, але як пакуль усе гэтыя дасягненні марныя, лекараў становіцца ўсё менш, праблемы ў IT-сектары, бо інфарматыкі папросту масава з'язджаюць. І пра тое, як выглядае сёння IT-сектар і IT-краіна і мара пра гэтую краіну, паразмаўляем з Сергеем Чарнавокім, IT-адмысловец на відэасувязі з Менску. Вітаю вас. Добрый вечер. Як выглядае сёння IT-галіна ў нашай краіне, спадару Сергей? Ну, разумеется, тут все ж таки, когда ведется больш-менш объективную картину, треба пытаться про это у инвестору, у власнику бизнеса, бо супрацоўнікі IT-компаний, яны, ну, як і раней, мы свою справу робім добра, як трэба, і на пытанне усе адказалі шчыра. Ну і так атрымалася, што найбольш папулярны адказ быў такі, што калі ситуация у нас в Беларуси будет погоршаться, то все ж таки амаль полова удзельнікаў пытання шчыра адказалі, што будуць разглядаць варыянты пераезду. Так, уласна, для нашых гледачоў я таксама агучу гэты момант. Размова ідзе пра апытання IT-адмыслоўцаў, так, і ў гэтым апытанні размова ідзе вось пра тое, заставацца ці не заставацца, выязджаць ці не выязджаць, і таксама тыя, хто з'ехаў. Размова ідзе пра тое, што нумар адзін гэта
Польшча, тая краіна, якую выбіраюць беларускія інфарматыкі. Вы кажаце, што вы робіце сваю працу добра. Ну гэта бачна, бо беларускія інфарматыкі запатрабаваныя на міжнародным рынку. Потым ідуць Украіна і Літва. Чаму такі выбар? Блізасць да Беларусі, мова? Чаму менавіта гэтыя краіны? Ну, наконт Польши может быть все ж таки, что на гэтая папулярнасць Польши паўплывала яшчэ і тое, што праграма Poland Business Harbor, яна сапраўды прывабная. І прывабная не толькі для асобна ўзятых адмыслоўцаў, але яна прывабная і для кампаній таксама. Бо калі не самі па сабе спецыялісты, а цэлыя кампаніі вырашаюць переместить офис у іншої країни, то, напевно, все ж таки умови програми Poland Business Harbor, вони справді будуть досить привабні, аби перемістити офіс менавіта у Польщу. Але таксама праблемы пачаліся пераважна пасля пераследу інфарматыкаў у тым ліку і вось гэтых жахлівых умоваў працы, калі чалавек мог паехаць на працу, не вярнуцца дадому, быць затрыманы, збіты і гэтак далей. Інфарматыкі пачалі масава выязджаць з Беларусі, хаця перад гэтым Лукашенко схіляў галаву перад IT-сферай і хацеў будаваць IT-краіну. Як мяркуеце, што з планамі гэтай IT-краіны далей? Ці яна атрымалася, ці атрымаецца, ці, можа, ужо правалілася? Ну, мы пакуль можам заўважыць тое, што хуткасць росту, которая была ўсе папярэднія гады досыць вялікая, яна зараз, канешне, гэты рост, напэўна, спыніўся. Бо калі ўсё ж паглядзець на сітуацыю з боку, з пункту гледжання уласнікаў бізнесу і інвестараў, то там можна знайсці великие рызыкі, на которые бизнес просто, по-моему, не пользе, не правда нешта здарылася з праектамі, годавае давялося, ну, напрыклад, зачыняць з вялікімі грашовымі стратамі. З пункту гледжання рызыкі сапраўды зараз сітуацыя стала горш. То бок атрымліваецца, што калі ёсць рызыка, то няма інвестыцыяў, наколькі я разумею. Так, тут вы вельмі слушна кажаце, што в умовах, таких умовах, як зараз, жадаеш і рабіць гэта інвестыцыі, і, конечно, стане меней, і ўжо стала меней. І нават з улікам таго, што не ўсе цалкам разумеюць сітуацыю, бо напэўна, зараз нашы замежныя партнёры, яны ведаюць, ну, можа, палову тых праблем, которые мы зараз маем. Калі бы гэта было больш вядома, і сітуацыя, і рашэнні былі бы іншыя. І напэўна, ўсё ж такі, эміграцыя была бы просто большая зараз. Што датычыць... Мне можа проста складана. Што датычыць вось менавіта вас, вы застаецеся ў Беларусі. Не тое, што вас заклікаюць да выезду, але чаму ўсё ж такі не вырашыліся, прынамсі, пакуль пакінуць нашу краіну? Ну, я, што тычыцца мяне, то я якраз сам трапляю у тую плыню, тую колькасць людей, которые будут все-таки принимать кончатковые решения з улікам заменаў, которые у нас отбываются в умовах працы. И тому, калі гэтыя умовы будут пагаршацца і далей, то так жадаеш з'ехаць, конечно, будзе болей. Зараз, так сказать, мяжа цярпення, яна яшчэ не дасягнутая. Яна можа быць ужо блізка, але не дасягнута. Спадару Сергей, але якая павінна быць гэтая мяжа? Ужо на вуліцах збівалі, ужо забівалі. Што мае яшчэ здарыцца, каб вось, ну, гэтая канчатковая мяжа была пастаўленая?
Ну, тут у нас таксама люди ў офісах працуюць досыць розныя. Ёсць там і канфармісты, ёсць людзі з рознымі там маральна-этычнымі поглядамі. І сказаць, каб што у IT-кампаніях таксама было ўсё адназначна аднадушна, што мы вырашаем, што так далей працягвацца не можа. Это зараз напэўна, не зусім яшчэ так. Як будзе адбывацца далей, складана зараз адказаць, бо будзе лепей ўсё ж такі паглядзець вось так, як мы глядзім зараз, назіраем сітуацыю, робім пытанні і параўноўваем вынікі гэтых пытанняў з месяца ў месяц, і глядзім, як сітуацыя мяняецца. Зараз тыя змены, которые мы бачым, яны бачна, што сапраўды людзі з'язджаюць, але яны з'язджаюць не тысячамі, а сотнямі пакуль што. І як гэтыя сотні могуць ператварыцца ў тысячы, могуць і На жаль, дзяржава не робіць нічога ў тым кірунку пакуль што, каб гэтыя сотні не пераўтварыліся ў тысячы, хаця за 2020 год беларусаў паменела больш як на 60 тысяч. Тут гаворка і пра коронавірус, і пра эміграцыю таксама. Дзякуй вам за гэтую размову. IT-адмысловец з Менску Сергей Чарнавокі быў з намі на сувязі. А ці заўважаеце вы, спадарства, што з Беларусі эмігруюць людзі? Магчыма, хтосьці з вашых блізкіх і знаёмцаў з'ехаў. Ці задумваліся пра эміграцыю вы? Это заметно, конечно. На примере даже родственников знаю, что ищут, где работать, чтобы обеспечивать свои семьи. И уезжают. Может быть, они будут возвращаться, а может быть, найдут новые корни, обретут там. Свою Беларусь я не применяю ни на что. Нет, конечно. Все, наоборот, к нам едут. Все мы же добрые. Ну, серьезно? Конечно. В школе учился, какие-то мечты были, может быть, там, побывать в других странах. Ну, так, чтобы эмигрировать, именно сменить гражданство, наверное, нет. Родился в Витебске, все-таки люблю этот город. Семью свою люблю. Так вот, чтобы эмигрировать, честно говоря, не совсем. Да, замечала. Даже есть близкие люди, которые тоже эмигрировали из Беларуси. По политическим причинам, релокейты. Нет, все сидят дома. А чему? А потому что у нас все хорошо. Я знаю, что очень много моих знакомых сейчас уехало из страны. Кто-то из членов моей семьи тоже. Да, очень много людей сейчас находится в вынужденной иммиграции. Уже очень много это сделало, и мне кажется, в будущем еще больше людей уедет из-за политического преследования или из-за того, что они просто не видят своего будущего в этой стране. Врачи, доктора, там им лучше. Сказали, никогда в жизни не вернуться сюда, там достойная зарплата. Конечно. У меня и дочка эмигрировала. А по какой причине? Я не знаю, перспектив, наверное, тут не видит. Уехала в Питер, она уехала, там учится, работает. Выехала? Есть. Порядком. Девчонки в основном. Не дзіва, спадарства, што беларусы выязджаюць у эміграцыю. Вось, напрыклад, такая навіна за абразу Лідзіі Ярмошанай у тэлеграме. Дзяўчыне папрасілі 2 гады хатняй хіміі. Пацярпелая у суд не з'явілася. Дзе ж, спадарыня, фальсіфікатар выбараў знаходзіцца, калі яна так абражаная на нейкія допісы. Уласна кажучы, таксама за мяжой, але не спыняецца і робіць сваю працу. Знаходзіцца кіраўнік стачкаму горадня Азот Юрый Рававы, который ўжо з'явіўся ў студыі. Прывітанне. Спадару Юрый, Helm AG прыпыняе супрацу з Гродна-Азотам. Гэта, напэўна, важная была зробленая для гэтага праца і важны вынік. Наколькі важны партнёр? Калі казаць аб важнасці, то варта зазначыць, што 10% продажаў Гродна-Азот шлі да карпорацыі Helm AG.
І быў сёння такі каментар цікавы ад адміністрацыі Гродна-Азот, што мы ўжо з 19-го года не супрацоўнічаем. Не ў лютым кантракт апошні 7 лютага на 9 мільёнаў еўра былі пастаўлены каз. Такія ўгнаенні ў вадкай форме. І, канешне, Хельм і працаваў бы далей, і былі б новыя кантракты, калі б мы не паведамілі аб тым, якое становішча на Городня-Азот, як людзей прымушаюць, іх гоняць на працу і пра іншыя абставіны. І, канешне, мы спадзяемся, што гэта не канец нашага супрацоўніцтва з Хельм AG, таму што прыастановіць працу гэта адное. Трэба яшчэ дабіцца справядлівасці. І ёсць тыя механізмы і працэдуры, якія мы будзем прапанаваць Хельм AG дзеля таго, каб яны дапамаглі гарадзенцам з Азоту, якія прымусова працавалі, і іншыя справы вырашыць трэбна будзе. То бок, па-ранейшаму кіраўніцтва спрабуе рабіць выгляд, што нічога не адбылося і што ўсё ў парадку. А што пры гэтым кажуць на прадпрыемстве? Ці даходзіць нейкая інфармацыя ад працоўных сёння з горадні? На прадпрыемстве што кажуць? Ну, канешне, кажуць, што дэпрэсія, і там і пра заробкі быў каментар. Людзі пабачылі гэтыя лічбы, 1850 рублёў сярэдні заробак на Городня-Азот, і мы зараз яшчэ падвысім, і будзе больш за 2000. Але трэба разумець, што гэта так званымі бруднымі да падатку. Людзі такіх грошай не атрымоўваюць. Нават сярэдняга такого заробку, якого намаляваў Дмітрый Гарошка, які казаў пра тое, што мы ўжо і не супрацоўнічаем з 19-го году з Хельм AG. Такога заробку не атрымліваюць нават кваліфікаваныя кадры, якія з працоўных сядзяць за пультамі, якія парадчыкі высокіх разрадаў. Ну, невядома, адкуль гэтыя лічбы, і, ну, людзі дзіву даюцца. Але сярэдні заробак, ён дастаткова умоўны, таму што тут і прыбіральшчыца, якая атрымлівае сярэдні заробак, і дырэктар, які таксама ўлічваецца ў гэтым сярэднім заробку. Цікавую рэч вы ўспаміналі пра дырэктара. Калі быў Ігор Михайлович Бабыр, яго аклад быў там нешта каля 2-3 тысяч рублёў, а Ігор Васильевичу далі адразу 8 тысяч рублёў. Ну, складаныя абставіны, трэба працаваць больш, і больш грошай яму трэба плаціць. Ну і адразу ўспамінаецца гэта такая прымаўка пра галубцы, так, пра капусту і пра мяса, а в сярэднім мы едзім галубцы. Ну, ёсць такое, канешне. Атрымліваецца ў гэтай сітуацыі, што зарабляе дырэкцыя, зарабляюць вось гэтыя палітрукі, так званыя ідэолагі, бо гэта вельмі важная цяпер пасада на прадпрыемствах, кіраўнікі пэўныя. Але што з працоўнымі атрымліваецца, што сапраўды, калі вы кажаце пра заробак, які яшчэ ападаткаваны, абкладзены падаткамі, то застаецца і не так шмат, як на такую працу. Канешне, не. За такі кваліфікаваны труд трэба плаціць больш, гэта зразумела. І што датычыцца, яшчэ хацелася сказаць пра заробкі палітрукоў. Добрыя заробкі, але, можа, яны ж выйшлі з іншых нейкіх пасад. І здаецца, што яны пра заробак гэта і так успамінаюць. Сёння яшчэ і заробак, таму што тыя ўсе схемы, якія былі і панавалі, ну, напэўна, што больш за 10 лет на прадпрыемстве, яны давалі сам увесь час затрыманне беларускай кантрабанды на заходняй мяжы. Магчыма, тут таксама пытанне пра пагаршэнне адносінаў у звязку з гэтым адбываецца на польскім кірунку, бо гэта адсячэнне вельмі вялікіх грошай. Тут афіцыйная Варшава паказвае, на што здольныя памежнікі, калі яны гэта захочуць зрабіць. Яшчэ адзін момант, пра які мне хацелася б пагаварыць, пра гэта заявіла Святлана Ціханаўская. Платформа «Рабочы рух» мае быць агульнарэспубліканскай, і у гэтай платформе маюць быць працоўныя з усіх прадпрыемстваў. Усё гэта мае з часам весці да агульнанацыянальнага страйку. Городня-Азот таксама на гэтай платформе?
Так, ну, хацелася б шырэй абвесціць аб гэтым заўтра, але ну, трошкі распавяду вам пра тое, што мы плануем. Яна, гэтая платформа і гэты рух, гэта, па-першае, людзі, якія аб'яднаныя агульнымі мэтамі. І, канешне, абслугоўваць іх будзе гэтая платформа. І ўсе людзі, якія працуюць і на дзяржпрадпрыемствах, і індывідуальныя прадпрымальнікі, змогуць пачуць плечыка салідарнасці свайго калегі, не збіраючыся ў натоўпы пад заводакіраваннямі, а актыўнічае там і абмяркоўвае, калі мы будзем страйкаваць. Таму што, вядома, гэта самы спосаб, які дзейсны і бяспечны, перадусім, для тых, хто застаецца ў Беларусі. Так, але ўжо па заканадаўству, якое творыцца зараз, ну, ўжо не такі законны, забіраюць у нас паціхеньку права на страйк. Ну, канешне, ў такіх абставінах пра законнасць цяжка казаць. Трэба толькі аставіць мірны шлях. Вось за што мы больш хвалюемся. Ну, спадзяюся, што у нас атрымаецца, таму што працы і галоў да гэтага прыкладзена шмат. То бок, наколькі я разумею, ужо заўтра будуць афіцыйна абвешчаны нейкія падрабязнасці. Так. Заўтра для шырокай аўдыторыі мы плануем абвесціць што, ды як, для чаго, як гэта працуе. Ну, і упэўнены, што вам спадабаецца, гледачы. Гэта, ведаеце, самае галоўнае, каб спадабалася беларускім працоўным і ў вашым выпадку працоўным Гродна Азоту, якія таксама сярод нашых гледачоў і цяпер, напэўна, па гэтаму гаспадарства заахвочваю заўтра сачыць за інфармацыяй. Гаспадары Юрый пакуль не здраджвае ўсіх падрабязнасцяў гэтага ўсяго. Напэўна, заўтра мы даведаемся пра далучэнне да гэтай платформы рабочай рух і, ну, самае галоўнае пытанне, агульнанацыянальная стачка. Ці тут гэтым разам, бо гэтых прапановаў, гэтых стачак было ўжо некалькі, і ўсе, як мы ведаем, не надта ўдалыя, але ці гэтым разам будзе таксама гучаць нейкая канкрэтная дата, вось там, не ведаю, там 30 траўня ці там 5 чэрвеня? Не, ні ў якім разе, ніякае 1 траўня, ні 9 траўня, гэта вырашаць працоўным. Працоўным вырашаць свае праблемы і самім вырашаць, калі яны забралі волю кулак, а калі не. І казаць аб нейкай пэўнай даце, ну, мы ўжо это праходзілі, не? І не маем намеру рабіць больш такіх памылак. Людзі з іншых страйкамаў і з нашага гэта разумеюць, гэта ўсё абмяркоўвалася, ну, паглядзім. Вы ў сталым кантакце з працоўнымі, напэўна, і не толькі свайго прадпрыемства Гродна Азоту, але і іншымі працоўнымі. Якія настроі сёння агулам? Ці у рабочых таксама, як часта можна сёння назіраць такі песімізм, крышку упадак, што ўсё прайграна і гэтак далей, і што трэба неяк падбадзёрваць людзей, падымаць на духу, ці не ўсё так дрэнна? Ну, я ў кантакце, канешне, больш з працоўнымі з Городня Азот, з БМЗ, з Нафтана, якія з намі аб'яднаным стачкамі. І, ну, таксама і размаўляеш і з іншымі. Не, людзі шукаюць выйсця. Канешне, гэта эмацыйныя перапады, то ўверх, то ўніз, яны здараюцца з усімі, і з працоўнымі, і з усімі грамадзянамі нашай краіны. Але людзі не губляюць інтарэса да таго, каб штосьці памяняць у сваёй краіне. І, ну, як мы можам апусціць рукі? Канешне, мы павінны гэта зрабіць. Ну, і адчуваецца моц, што гэта можна зрабіць. І чакаем заўтра на падрабязнасці, на ўсе таямніцы, якія абавязкова будзем распавядаць у нашым эфіры. Юрый Рававы, кіраўнік стачкаму Горадня Азот, маім гаспадарства госцям, дзякую за гэты візіт у студыю гаспадарства. Шуканне грошай — гэта тым, чым займаецца ўвесь час улады. Александр Лукашенко паехаў на пошукі ў Азербайджан прадаваць Беларусі вуглевадароды, не звяртаючы ўвагі на палітычную сітуацыю, да якой давёў. Лукашенко сустрэўся з Ільхамам Аліевым у Азербайджане, павіншаваў
увага, цытата, звернутымі тэрыторыямі, што, праўда, не ўдакладніў, якімі менавіта. Ці справа ідзе пра Нагорны Карабах, тады ўзнікае пытанне, што пра гэта думаюць у Арменіі. Напярэдадні яны ў Азербайджане абмяркоўвалі міжнародныя падзеі, а сёння сустракаліся ў пашыраным складзе. Па выніках бакі падпісалі мемарандумы ў галінах сельскай гаспадаркі, нафтахіміі і турызму. Азербайджан сделал великий шаг в достижении своей национальной мечты. Я очень рад, что вы, как истинный друг белорусского народа, понимаете, что впереди ой, сколько еще работы, тяжелой работы, мирной работы по восстановлению жизни на возвращенных территориях. И вы должны знать, что в Беларуси ваши надежные друзья. Наши возможности вы знаете. Мы сегодня с министрами, специалистами еще раз обсудим. Если мы договоримся, у нас всегда так было, мы всегда реализуем наши договоренности. Я вам очень благодарен, особенно за поддержку по поставкам углеводородного сырья для Беларуси. Нам, может быть, следует где-то рассмотреть вопрос углубления наших отношений именно в этой сфере. Очень, конечно, тонкой, щепетильной в силу того, что Беларусь расположена в эпицентре там, экономических, политических событий, но, тем не менее, нет нерешаемых вопросов. Александр Лукашенко ездзіць і шукае, а тым часам спецслужбы працуюць і працуюць не толькі ў Беларусі, але і вельмі актыўна ў суседняй Расіі. Затрыманы быў Александр Фядута, вядомы палітолог, некалі з каманды самога Александра Лукашэнкі. У Беларусі нібыта па гэтай жа справе таксама лідар БНФ Рыгор Кастусёў. Ну і пра гэта мы размаўлялі напярэдадні, але раптам стала вядома позна ўвечары, што таксама ў Маскве затрыманы грамадзянін і Беларусі, і Злучаных Штатаў. Гэта юрыст Юрась Зянковіч. І тут вельмі шмат пытанняў, як працуюць беларускія спецслужбы і чаго яны намагаюцца гэтым усім осягнуць. Вячеслав Севчик, рух солідарнасці разам уже ў студыі. Вітаю вас. Вітаю вас таксама і гледачоў Белсата. А Лукашенко набірае закладнікаў. Натуральна, на вялікі жаль, наколькі я валодаю сітуацыю на сённяшні момант, уже больш 1000 палітвязняў в Беларусі. Это пры тым, што на сайце дисиденты Бай 526 прозвішчаў і на 200 менш. На вясне 354. Да, амаль што на 200 менш на весне. Но это зразумела, чаму? Таму што процедуры прызнання. Не толькі, там яшчэ крытэрыі, которые не адпавядаюць беларускім рэаліям, прычым абсалютна, бо няма беларускіх спецслужб, ёсць спецслужбы Александра Лукашэнкі, ось, якія дастаткова прафесійна працуюць, тым ліку і па палітвязняў, таму што, ну, неяк мы прывыкліся, у нас безымяннымі робяцца і героі жніўня 2020 года, которые былі забіты карнікамі Караева. Все пра гэта ведаюць, але ж, ну, апошнім часам я штось не так часта і чуў, каб пра іх згадывалі, ну, акрамя некалькіх выпадкаў. Што тычыцца вось таго, што адбываецца ў Маскве, я думаю, что шмат уже аспектов про это было сказано. Я скажу самый головный политичный. Это в певной ступени испыт для белорусской оппозиции. Чему? Потому что вы ведаете, что в таких складанных умовах отбывалось в 2020 году. Той выборчий фарс, который традиционно проводил Александр Лукашенко, была не только пандемия, якая ударила по всех краинах, а по Беларуси особливо, бо и зараз белорусы не ведают, кольки людей загинула. На 60 тысяч, больш на 60, як на 60 скарацілася насельніцтва, але не ведаем, хто тут эміграваў, а хто тут памёр у гэтых тысячах. Ну, я сустракал уже экспертные оценки. И 30 тысяч, на вялікі жаль, и 40 тысяч, и на вялікі жаль, это правдоподобно. Але калі вернуцца да спецслужбаў. Да, зноў-таки вернемся с початку 2020 года. Была же не только пандемия. После 2014 года все разумеют, что Российская Федерация проводит гибридную войну. И натурально этот выборчий фарс отбывался подчас гибридной войны. Некоторые аспекты сценара, которые были не зусім правдападобныя, гэтым только и тлумачыцца. А зараз, ну, мы наогул пасля жніўня 2020 года втрапілі страшную ситуацию, калі просто террор супраць беларускага насельніцтва. Вы можете связаться с своими
глядачами в любым городе Беларуси. В Менску, например, просто патрулі по 3, по 4, по 5 чоловік ходять і дастаткова шчыльна. Вельмі моцная ідзе зачыстка сёння. І гэта не выпадкова, тому што вы ведаеце, што калоны расійскія наогул рухаюцца і к тым дзяржавам, якія межуюць з намі, так? І сітуацыя дастаткова цяжкая. І тут вот я чаму казаў пра беларускую апазіцыю, тому што захоп и Федуты, и Зяньковича – это грубейшее порушение международного права, якое дозволяет себе Российская менавіта Федерация. Потому что, натурально, вы вот кажете, спецслужбы Александра Лукашенко, а что вы думаете, в Москве они працавали отдельно от спецслужб Владимира Путина, то есть Российской Федерации, конечно, иначе бы они просто с Москвы не уехали. Ну и коли перейти от размов до конкретных документов, шмат документов в этом порушено, в тым ліку и такие документы, которые являются основными для Европы. Я кажу зараз про Европейскую конвенцию правоў человека и основных свободов, которая является одним из основных документов, которые приняты менавіта цивилизованным светом, и по якому нести отказность повинна Российская Федерация. Тому зараз якраз стоит проблема менавіта перед белорусской оппозицией, ці здольна яна дапамагчы нарэшце белорусскому народу, потому что по великому рахунку тая ўлада, якая сёння есть в Беларуси, это просто Лукашенко-путинская банда. И это докладно... КДБ, ФСБ – это одна структура. Чему только ФСБ, КГБ? Вы пробачьте, рух солидарности разом дастаткова активно удзельнічаў в обороне Курапатаў. Один з дняў тыдняў, так, гэта наш был день авторок. Так пробачьте, практически вся публика, которая ездила в Куропаты и владальники, она абсолютно категорично супраць Александра Лукашенко. Для них он просто лох, и она этого не ховает. Тем не менее, этот кабак спокойно процветает и живет. А нас знішаюць. Это звычайны паказчык, без падтрымкі менавіта КГБ і іншых структур бы такого не было. Наши генералы, господи, Денис Ивашин, который является таксама одним з палітвязнями, он писал просто вельмі сур'ёзныя аналітычныя артыкулы, і Белсат про гэта казал і рабіў. Вы назовите мне зараз кагосьці з кіраўніцтва сілавых структур, так, хто не завязан на Москву. Больш того, па апошніх падзеях, в тым ліку па затрыманню Александра Лукашенко... Але тады якім чынам апозіцыя можа штосьці зрабіць у такім супрацьстаянні? Я все-таки... Так вот, тут еще якая есть небяспека, так, что просто санкции, до которых зараз закликают новые политики, она ж не увеличивает тот досвід, который был ранее. Но есть такая небяспека, что те санкции, которые вводятся, они просто переключают белорусские предприятия на Россию. Тому без санкций супраць России змагацца за Беларусь сёння немагчыма, это небяспечна. Асабліва, калі ўлічыць, што вот той документ, который я назвал адразу, признают все. Абсолютно необходимо, каб беларуская оппозиция сёння патрабавала санкций на все товары, которые зараз идут замест заходніх портов, про российские порты. И обовязково трэба накладаць санкции на Российскую Федерацию за тое, что был затрыман Александр Федутов в Москве, Юрий Зянькович. Это грубейшее порушение что калі захад дэмакратычны не можа тут сітуацыя з Навальным, атраўленнем Навальнага і потым пасадка яго ў турму яшчэ пакуль што вагаецца з гэтымі санкцыямі, то што пойдзе на санкцыі, бо беларуская апозіцыя? Я прошу прабачэння. Праблема Навального абсолютно далеки от Беларуси. Абсолютно. Это ніяк не пересекается, кто бы что мне не доказывал. Вот. У Беларуси зараз страшная трагедия, то, что нас могут просто втягнуть в Россию. Это абсолютно реально. Никто не отслеживает ни этой российские войски, которые шастают зараз вот, по Беларуси. Все сбились так, на какие-то вспомины. Ситуация в Беларуси вельмі цяжкая. И зараз я еще раз подкреслю. Это звороты до руху солидарности разом. 10 годов я был кіраўніком. Так? Абсолютно зараз необходимо патрабаваць санкции супраць Российской Федерации. И абсолютно конкретно спасылаюць... Кто повинен увести гэтыя санкции? Па-першае, гэтыя санкцыі мусяць весці так, в першую чаргу еўрапейскія структуры. Яны подписывали Европейскую конвенцию правоў человека и основных свободаў. Это документ в 50-м году подписаны, всеми практически ратификованы, кроме того, что нас не пускали в том лику през российскую агентуру, так, в Совет Европы, мы одна краина, которая там не присутнейшая. Тому сами мы не трапляем под юрисдикцию Европейского суда по правам человека. А лишь в данной ситуации, так, белорусская оппозиция, которая субъективизировалась уже на Заходе, она просто обязана подавать на Россию конкретно за выкрадание Александру Федуту и Юрася Зяньковича. Это с белорусскими громадянами и громадянам, вы знаете, Случайных Штатов. Да, Юрась мает
два грамадзянства Злучаных Штатов Америки. Так вот, выкрадание и Юрася, и Александра отбывалось на территории Российской Федерации, и Российская Федерация повинна понести за это отказность. Але таксама гэтыя выпадкі былі вядомыя і раней, ніякай адказнасці не было. Выкрадалі ўжо анархістаў таксама некалькі гадоў таму на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Будзем, безумоўна, сачыць за гэтай гульнёй спецыяльных службаў, якая ўвесь час адбываецца. Дзякуй вам за гэтую размову. Вам вялікі дзякуй, і я только на заканчэнне хочу сказаць і звярнуцца в першую чаргу тых людзей, хто меня памятает. Ситуация зараз вельмі, конечно, цяжкая, але ж Беларусь ёсць. Трэба змагацца за Беларусь, трэба, наколькі магчыма, разумець, в якой краіне мы живем, але ж вельмі небяспечна, калі з Беларусі будуць рабіць мёртвую землю. Этого нельга дапусціць. Таму Беларусь перед усім і трымаемся. Петро Вячеслав, жыве Беларусь, пакуль жывуць беларусы. Жыве. Дзякуй вам за гэтую размову. Вячеслав Сеўчык, рух салідарнасці разам. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» у Беларусі прызнаныя 354 палітвязні, колькасць якой не было ніколі. Гэта лепшыя людзі краіны з розных галінаў, і гэта закладнікі Лукашэнкі і ягонай сістэмы. Якія перамены ці рэформы маюць адбыцца, каб у Беларусі ўсё было добра, мы запыталіся ў жыхароў Гомля. Адказы праз імгнення, а для вас працаваў Сергей Пацасонны. Зычу бяспечнага і спакойнага вечара. Бывайце. Когда папы не будет, будет мама. Мне кажется, людям стоит стать, как в СССР, немножко добрее. А то просто все как бы говорят, что ничего нет. На самом деле все это есть из-за того, что тут зло, поэтому, мне кажется, так все и происходит. Нового президента. Конкретно? Вы сами понимаете, что надо сделать. Все понимают. Многие, во всяком случае, понимают. Но тяжело будет это делать. Самим быть людьми. Каждому из нас быть людьми. И все. И все будет замечательно. Наверное, зарплату людям поднять, я считаю. Работу предоставить, потому что много пенсионеров, они на пенсии работают, а молодежи некуда трудоустроиться. Тяжелый вопрос. Что нужно сделать? А нужно всем работать хорошо и быть совестливыми, не воровать. Каждому гражданину по-хорошему психологу, чтобы решил личные проблемы, а уже потом пытался что-то менять в жизни. Такое ощущение, что в последнее время этот стресс просто глобальнейший. Влияет на всех и не в лучшую сторону. Личные проблемы захлестывают, и люди не видят то, что они делают, что они творят. Сами несчастные, делают несчастными окружающих. Лукашенко убрать. Возможно, делал бы выборы, на которых выигрывает тот, кто выигрывает, а не тот, кто что-то записал себе там. Вот и все. А дальше может уже что-то меняться. Сейчас пока ничего не меняется. По-моему, вы знаете ответ. Конечно, нужно верить друг другу, не обманывать друг друга. И я так думаю, что если бы не было лжи, то в обществе было бы прекрасно. Вы понимаете, о какой лжи, с чьей стороны я говорю. Я считаю, что у нас и так все хорошо. Проблемы международного характера, отношения с соседними странами, с Литвой, например. У меня там дочка, поэтому я очень заинтересована, чтобы был более свободный проезд. И визы, чтобы были подешевле, потому что дочка еще гражданства не имеет пока. А мне желательно, чтобы более экономично было выгодно. Как, у тебя есть реальная власть прийти и сказать, пошел вон? Нет, тебя придут там и поведут, да, под руки? Не знаю, я не знаю этих механизмов, которые могут отставить одного и выбрать временного какого-то товарища. Все хорошо. Детей у меня здесь в России живут. А так все нормально, мне кажется. Покой, пенсия вовремя. Все хорошо. Конечно, менять нужно. Власть менять, президента. Потому что он уже... Не знаю, мы в семье все против.
Вітаем, шановнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Ярослаў Сцешык. Пачынаем агляд галоўных навінаў Беларусі за сераду. А навіны сёння закранаюць хіба што кожную сям'ю. КДБшники выкрадают белорусов у России. Планировалось еще несколько человек задержать в Москве. Я об этом вчера вечером узнал. Несколько известных белорусских активистов. По гроши до тюркского султана. Для Беларусі Азербайджан цікавы для продажу сельскай гаспадаркі, але таксама і зброя, тэхніка. Проценты по кредитах вырастут. Сегодня ставка рефинансирования, она не работает, как должна работать. Нацбанк зауважил инфляцию. Беларус едзе ў Маскву па бізнес-справах, там знікае пры дзіўных акалічнасцях. Яго шукае расійская паліцыя, а потым выкрадзенага суайчынніка знаходзяць у следчым ізалятары КДБ. Пасля паліткансультанта Александра Федуты спецслужбы, верныя Лукашэнку, затрымалі ў Маскве адваката Юрася Зянковіча, сябру партыі БНФ. Ці дзейнічалі кадыбісты самі, ці з дазволу ФСБ, высвятляў Алесь Баразенка. Не выходил в эфир. Юрася Зянковича, як і Александра Фядуту, затрымалі невядомыя 11 красавіка ў Маскве. Са слоў Алены Денисавец, жонкі Зянковича, затрыманне, а фактычна выкраданне адбылося ў гатэлі «Нордык Румс», працаўнікі якога сталіся сведкамі аперацыі. Я размаўляла з менеджерам гатэля. Паводле яго супрацоўніца гатэля бачыла з акна, як людзі ў цывільным скруцілі Юрася і затрымалі. Яны сказалі, мы яго забіраем, ён падазраецца ў тэрарызме. Яны памахалі пасведчаннем, сказалі, што са спецслужбаў. Потым яшчэ пару чалавек прыйшлі ў яго нумар і забралі ўсе рэчы. Палітолог Дмітрый Балкунец быў вымушаны з'ехаць з Расіі, каб пазбегчы пераследу ўладаў Беларусі. Ён мяркуе, што затрыманні Юрася Зянковича и Александра Фядуты ажыццяўлялі супрацоўнікі беларускага КДБ. Есть какая-то там особая норма в двусторонних отношениях в процедуре экстрадиции, когда белорусские спецслужбы приезжают на территорию России, забирают человека и вывозят его на свою территорию, и дальше документы оформляются уже на белорусской территории. Таких случаев много было в практике, видимо, чтобы не затягивался процесс. Аднак такая супраца беларускіх і расійскіх спецслужбаў супярэчыць нормам міжнароднага права, кажуць адмыслоўцы. Как правило, если это происходит, то, конечно же, спецслужбы там взаимно покрывают друг друга и создают там иллюзию того, что человек сам выехал из государства в государство, как это было в свое время с Оленевичем. Цяпер Юрася Зянковича, Рыгора Кастусёва і Александра Фядуту трымаюць у СІЗА КДБ. У чым іх вінавацяць, дакладна невядома. Паводле інфармацыі кіраўніка свабоднага тэатру Мікалая Халезіна, аб'ектам правакацыі КДБ быў менавіта Юрась Зянкович. Зянкович приехал, его начали разрабатывать, он приехал в Москву. И я не знаю, контактировал ли он с Сашей Федутовой, может, наверное, да, потому что это, собственно, это и был повод для задержания Александра. И также он контактировал с Рыгором Кастусевым, собственно говоря, это и спровоцировало вот такую, ну, очень странную кампанию. Аднак на гэтым актыўнасць беларускага КДБ ў Расіі не заканчваецца, сцвярджае Дмітрый Балкунец. Планировалось еще несколько человек задержать в Москве. Я об этом вчера вечером узнал. Несколько известных белорусских активистов, в том числе вот мне Ольга Карыч написала, что ее тоже вызывали на эти даты в Москву, якобы тоже на какие-то там переговоры чуть ли не в Кремль, еще куда-то. И она почувствовала, что это какая-то подстава. Вот. И я предполагаю, что, видимо, это вот Эйсмонт готовит какой-то фильм «Манкурты». Они любят эти вот комедии снимать вместе с Терцелем. Федеральная служба бяспекі Расіі дагэтуль не пракаментавала затрыманне беларускіх палітыкаў на сваёй тэрыторыі. Алесь Баразенка, Белсат. Александр Лукашенко павіншаваў Азербайджан і Арменію з заканчэннем трагедыі, якая доўжылася 30 гадоў. Так Лукашенко патлумачыў Ільхаму Аліеву сваё бачанне вынікаў вайны ў Карабаху, дзе азербайджанскія войскі разграмілі армянскія. Таксама Лукашенко заявіў, што занятыя азербайджанскімі вайскоўцамі тэрыторыі – гэта вернутыя землі. Пры гэтым Беларусь пастаўляла зброю абодвум бакам канфлікту. Вынікі другога дня візіту ў Азербайджан падсумуе Надзея Бельская.
З самалёта адразу ў рэзідэнцыю, не сваю, прэзідэнта Азербайджану Ільхама Аліева. Там 5 гадзін перамоваў неафіцыйна. Афіцыйна змест сустрэчы праекты супрацы. Акрамя таго, што Лукашенка з Аліевым, магчыма, калісьці плануюць абмеркаваць больш падрабязны імпарт вуглевадароднай сыравіны ў Беларусь, больш нічога не вядома. Пра гэта яны пагаварылі публічна. Што па-за кадрам гэта вонкавая палітыка, лічыць Андрэй Казакевіч. Дакладней, гандлёвыя стасункі на сотні мільёнаў долараў агульнага таваразвароту. Для Беларусі, як я вже сказав, Азербайджан цікавий для продажу своїх товарів, у приватності сільської господарки, але так само і зброя, техніка. І так само важливий Азербайджан для Білорусі, яка одна з нешматліких можливостей диверсифікувати поставки нафты. Як мяркуе Андрэй Казакевіч, гэта важны для Лукашенка афіцыйны візіт. Ён першы за ўвесь час пасля выбараў, калі не лічыць Расію. Гэта адна з тых краін, якая ў розных еўрапейскіх структурах, агульнаеўрапейскіх, які прыватнасці Рады Еўропы альбо усходняе партнёрства, на таких АБСЕ, так, на таких пляцоўках ён просто падтрымлівае лінію афіцыйнага Мінска. І Лукашенка, і Аліеў лічацца аўтарытарнымі лідарамі. Яны падтрымліваюць адзін аднаго шмат гадоў. У 2010 году Полонез. Азербайджан сделал великий шаг в достижении своей национальной мечты. Я очень рад, что вы, как истинный друг белорусского народа, понимаете, что впереди сколько еще работы, тяжелой работы. Гучыць, мягка кажучы, няёмка, улічваючы, што Беларусь уваходзіць у арганізацыю дамовы аб калектыўнай бяспецы, ды застаецца ў вайсковым хаўрусе не з Азербайджанам, а з яго ворагам Арменіяй. Пра тое, што гэтым разам Лукашенка шукае грошы, сведчыць яго на невялікі спіс патэнцыйных крэдытораў. Выкарыстаць іншыя інструменты фінансавання ён ужо не можа. Краіна на мяжы дэфолту, кажа наш эксперт. Думаю, што ввогуле грошаў Азербайджан не дасць. Может быть, нейкія схемы по пастаўцы нафты, але зноў памятаем, у 2010 годзе Беларусь пераплатила амаль $1 мільярд за тую нафту, якая могла бы купляць з России. Вось такая была цена сварки з Кремлем. Цяпер палітыка Лукашенка такая, хто колькі дасць, мяркуе Ярослав Граманчук. Эксперт адзначае, што хутка афіцыйны Менск можа падрыхтаваць асобна для краінаў-партнёраў накшталт Расіі, Кітаю ці Індыі пакеты акцыяў беларускіх прадпрыемстваў. Надзея Бельская, Белсат. У горадні затрымалі журналістаў, актывістаў непрызнаванага ўладамі Саюзу палякаў Інесу Тодрык-Пісальнік і Анджэя Пісальніка. Сёння міліцыя правяла агляд іхнай кватэры, пасля чаго журналістаў адвезлі ў Менск. Прычыною сталі выказванні Анджэя Пісальніка ў эфіры польскіх радыёстанцыяў. Прокуратура палічыла, што каментары накіраваныя на распальванне міжнацыянальнай варожасці, ды вынесла актывісту афіцыйнае папярэджанне. Які прававы статус журналістаў, пакуль невядома. Паводле інфармацыі Генпракуратуры, Пісальнік заявіў, што беларускія медыі распачалі антыпольскую прапаганду, каб, цытата, стварыць вобраз палякаў як людзей другой катэгорыі. Журналіст назваў збор звестак пра вучняў польскіх школаў формою запалохвання. 3 тыдні таму міліцыя затрымала ў горадні старшыню фактычна забароненага ўладамі Саюзу палякаў у Беларусі Анжеліку Борыс, вядомага журналіста Анджэя Пачобута і іншых прадстаўнікоў польскай меншасці. Генпракуратура распачала ў дачыненні да іх крымінальную справу за ўзбуджэнне нацыянальнай і рэлігійнай варожасці, учыненыя групай асобаў. Гэта да 12 гадоў пазбаўлення волі. Схаваць паскарэнне інфляцыі не атрымліваецца. Нацыянальны банк падвысіў стаўку рэфінансавання. Гэта адсотак прапісаны ў кожным крэдыце на кватэру ці грашовым дэпазіце, нават у прыватных банках Беларусі. Наколькі сітуацыя адаб'ецца на нас, грамадзянах, высвятляла Анастасія Русецкая.
Упершыню за 6 гадоў у Беларусі павысілі стаўку рэфінансавання. Праз тыдзень на складзе 8,5% гадавых. На думку адмыслоўцы, гэта сімвалічны крок, які сігналізуе, што Нацыянальны банк заўважыў инфляцию. Проблема в том, что сегодня ставка рефинансирования, она не работает, как должна работать. Обычно Нацбанк под эту ставку выдает кредиты коммерческим банкам. У нас сегодня выдача этих кредитов приостановлена. Она была приостановлена еще в августе 2020 года, и с тех пор ситуация не изменилась, и непонятно, изменится ли в ближайшее время. Павышэнне стаўкі рэфінансавання Нацыянальны банк тлумачыць паскарэннем інфляцыі ў краіне. Напрыканцы 2020-го беларускі рубель аслабеў, выраслі кошты. У пачатку 2021 года інфляцыя працягнула паскарацца пад уплывам павышэння сусветных цэнаў на харчы ды імпартаваныя нехарчовыя тавары, кошт якіх для спажыўца павялічыўся з-за росту лагістычных выдаткаў і перабояў з пастаўкамі з прычыны пандэміі. Якія наступствы павышэння стаўкі рэфінансавання? Крэдыты, прывязаныя да яе, стануць даражэйшыя і для спажыўцоў, і для прадпрыемстваў. А вось адсоткаў для ўкладаў, на думку адмыслоўцы, сітуацыя хутчэй за ўсё не закране. Ставки по вкладам мы видели уже давно выше, чем ставка рефинансирования. Это нормально, это отражает и инфляционные ожидания, и тот факт, что депозиты стали менее привлекательны для людей в какой-то момент из-за потери доверия. Поэтому я не думаю, что этот шаг сильно отразится на ставке по депозитам сегодня. На рэкордна нізкім узроўні 7,75% гадавых стаўка рэфінансавання трымалася з ліпеня мінулага года. Спрыялі гэтаму некалькі гадоў нізкай інфляцыі. У лютым інфляцыя разагналася амаль да 9% гадавых, а гэта значыць, стала большай за стаўку рэфінансавання. Людзі гэта заўважаюць. У меня дочь в торговле работает на кассе, да, и говорит: мама, каждый день хоть на копейку, хоть на 2 все дорожает, дорожает и дорожает. Ну что делать? Поэтому хорошего не ждем. Трудно сказать, что оно будет и как. Все надеются, что будет стабильность. Будем и мы верить в лучшее. Приходит упадок все предприятия, сегодня какой стабильности нужно. Будет кризис в любом случае, мне так кажется, потому что в нашей стране все только вниз идет. Надеемся на лучшее, готовимся к худшему. На думку эканамістаў, пагроза таго, што да канца года краіну накрые крызіс, ёсць, але невялікая. Нягледзячы на велізарную закрэдытаванасць дзяржпрадпрыемстваў, Міністэрства фінансаў і Нацбанк змогуць утрымаць сітуацыю пад кантролем. Аднак эканамічнага росту, у адрозненне ад краінаў, якія будуць бурліва аднаўляцца пасля крызісу, звязанага з ковідам, у Беларусі чакаць не варта. Анастасія Русецкая, Белсат. Нямецкая кампанія «Хельм» прыпыніла супрацу з гарадзенскім азотам, бо дырэкцыя беларускага заводу парушае правы працаўнікоў. Пра гэта напярэдадні паведаміў стачкам арганізацыі і нагадаў, што раней «Хельм» купляў 10% гадавога аб'ёму прадукцыі азоту. Намеснік гендырэктара ў справах эканомікі і фінансаў Дмітрий Гарошка адказаў на гэта, што горадня «Азот» не супрацоўнічае з нямецкую кампаніяй з 2019 года. Кіраўнік стачкаму Юрий Рававы зняпраўджвае гэтую інфармацыю. Не, з 2020 года вы не супрацоўнічаеце, Дима. Быў вялікі кантракт на пастаўку карбамідна-аміячных сумесяў, і Гродны азот атрымаў 9 мільёнаў еўро ў 2020 году, і кантракт быў у лютым 2020 года. Все мы гэта ведаем, і не трэба блытаць людзей. Конечно, Хельм, напэўна, і так бы не працаваў з Гродня азот пасля 27 числа, бо санкцыі пачнуць дзейнічаць. Але гэта такі добры крок з іх стараны аб тым, што так, мы вас разумеем, и мы вас чуем. Пасля прэзідэнцкіх выбараў 20 работнікаў горадня азоту аштрафавалі ці арыштавалі за грамадзянскую пазіцыю, а каля паўсотні звольнілі. Тады былы дырэктар кампаніі Ігор Бобыр заявіў, што стачкам спрабуе забіць прадпрыемства. А ў лютым гарадзенскі суд прызнаў законным звальненне работнікаў, што баставалі. Для працы на горадня азот прыцягвалі адмыслоўцаў з іншых арганізацыяў. У будучыні нямецкая кампанія «Хельм» ацэніць магчымасць аднаўлення супрацоўніцтва толькі пасля праверкі умоваў аховы працы на горадня азоце.
Яны арганізоўвалі пратэст супраць беззаконня чыноўнікаў да таго, як гэта перарасло ў агульны рух. Вядомыя берасцейскія блогеры Сергей Пятрухін і Александр Кабанаў правялі за кратамі 10 месяцаў і сёння атрымалі вырак суда. Але пачуць яго не змаглі. Палітвязняў асудзілі завочна і ў Магілёве. Падрабязней Ірына Драфійчук. Па 3 гады калоніі ды па 750 рублёў кампенсацыі маральнай шкоды амапаўцу. Такі прысуд вынесла Вольга Краўченко ў кастрычніцкім суде Магілёва берасцейскім блогерам. Петрухина Сергея Сергеевича и Кабанова Александра Александровича признать виновными каждого в организации групповых действий, грубо нарушающих общественный порядок. А яшчэ ў абразе прадстаўніка ўлады ў сувязі з выкананнем службовых абавязкаў, а Пятрухіна і ў абразе суддзі. Люди из Бреста, да, их привезли судить в Могилев. Могилев, для чего их привезли? Для того, чтобы там, где они очень популярны, на суд эти люди не приходили. Суд над блогерамі, якіх праваабарончая супольнасць прызнала палітвязнямі, пачаўся 11 лютага. Падчас першага паседжання, на якое не пусцілі ні родных, ні журналістаў, Пятрухіна і Кабанова выдалілі з залы, і далей справа разглядалася без іх. Петрухин в ходе предварительного следствия показания давать отказался. Сказал, что я буду давать показания только на суде. Чтобы все слышали, чтобы всем было понятно, виновен человек или не виновен. Но его эта возможность лишили. Сергей Пятрухін і Александр Кабанаў берасцейскія актывісты. Яны вялі канал «Народны рэпартёр» на Ютубе, спрабавалі балатавацца ў дэпутаты, далучыліся да кампаніі супраць будаўніцтва акумулятарнага заводу, затрымалі іх летась у чэрвені. Летась Телеграм і Ютуб закрануў нават не традыцыйныя слоі насельніцтва, которые моладзь увесь час, да, на Ютубе, в Телеграме, а нават старэйшае пакаленне, нават людзі ў малых рэгіёнах, у малых гарадах, яны актыўна сачылі за блогерамі, удзельнічалі ў іхніх стрымах, прыходзілі на сустрэчы. Цяпер беларускае грамадства стала вельмі тэхналагічным, адзначае Барыс Гарэцкі. І нягледзячы на змены ў заканадаўстве, новыя адміністратыўныя справы ды крымінальны пераслед, распаўсюд інфармацыі спыніць немагчыма. Ірына Дарафейчук, Белсат. Адкрытае акцыянернае таварыства «Асавец Агра» двойчы рабілася найлепшую гаспадаркаю Любанскага району Менскай вобласці. 4 гады таму дзяржаўныя тэлеканалы рабілі пра «Асавец Агра» рэпартажы як пра паспяховы калгас, дзе і працаўнікі задаволеныя, і жывёле добра жывецца. Але цяпер там памор скаціны, нізкія заробкі і спробы ўсё гэта схаваць. Алена Дубовік. Жорсткія кадры загінулых целятаў нам у рэдакцыю даслалі працаўнікі фермы ў Асаўцы. Паводле неафіцыйнай інфармацыі ад адной з працаўніц, за апошнія 3 месяцы ў гаспадарцы памерлі каля 50 целятаў і не менш за 2 десяткі кароў. Інфармацыю пра падзеж пацвярджае і жывёлавод. Бывает, сдыхает одна, бывает по 3 сдыхали. В основном сдают таких, которые уже, она еще не дохлая, но она уже не живая. Ходить она уже не может просто. Вытягиваем веревкой. Кто там на ферме есть, их собирают. Веровкой вытянули, погрузчиком в машину погрузили и повезли. Куды? Не знаю, уже на Александровку или Александров. Или на Костюки, наверное, возят в основном. Это мясокомбинат? Там, да. Часцей на ферме гінуць навароджаныя цяляты і каровы, якія нядаўна ацяліліся. Каб схаваць трупы, на ферме ёсць асобнае памяшканне, куды не водзяць правяральнікаў. Магільнікі перапоўненыя. Кормов хватает, только я не знаю консистенцию. Комбикорм есть, силос есть, и наш есть. Сено тоже подвозят. А причину поддержая, не знаю. Ветэрынар, які лекуе сельскагаспадарчую жывёлу, нічога ўнікальнага ў падзяжы быдла не бачыць і кажа, што нават напоўненыя кормам сіласныя ямы – гэта не гарантыя здароўя жывёлы. Корма есть в наличии, но о качестве их никто ж не говорит. А корма у нас на самом деле в стране готовить не умеют вообще нигде. Честно сказать, я сколько езжу по стране, очень много я ни разу нигде не видел действительно реально качественных, хороших кормов. Пачаўся паморак жывёлы і ў працаўнікоў пачаліся складанасці з заробкамі. Паводле Александра Вечара, 3 апошнія месяцы яго пазбаўлялі амаль паловы заробку пад рознымі падставамі. Мужчына лічыць, што так кампенсуюць эканамічныя праблемы на ферме і хаваюць падзеж. Стан беларускай малочнай жывёлагадоўлі ветэрынар ацэньвае сухімі лічбамі. За 2020 год з 1 434 000 кароў надаілі каля 7 503 000 тонн малака. Получается там, почти 14 литров.
В день каждая корова дала молока в среднем. Вот. Рентабельность производства молока начинается, то есть чтобы работать в ноль, надо доить хотя бы 15. Параўнайма лічбы надояў. Так, у аршанскай гаспадарцы Ларынаўка, якая славіцца высокімі вынікамі, паводле нашых разлікаў, кожная карова за дзень дае каля 30 літраў малака. У суседняй Літве, якая адстае ў паказніках ад усёй Еўропы, сярэднестатыстычная карова дае каля 25 літраў малака. Атрымліваецца, што беларускія каровы не толькі гінуць, але і дрэнна дояцца. Пасля звароту да журналістаў Александру Вечару патэлефанавала загадчыца фермы. Праз некалькі гадзінаў пасля размовы з намі Александра затрымалі на працоўным месцы. І яго няма ў дому ўжо больш за сотні. Алена Дубовік, Белсад. Што ж, такія маем навіны, але наперадзе вас чакае размова дня Владзіміра Мацкевіча з перакладчыцай Вольгай Калацкай, асуджанай у палітычнай крымінальнай справе. Людзі ў пагонах спрабавалі яе зламаць, але ў іх нічога не атрымалася і не атрымаецца. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.